За гэтыя дні ў рэгіёне адбылося 9 пажараў, у выніку якіх пашкоджана 5, а знішчана 2 будынкі. У вёсцы Жоўкіна Пінскага района на вуліцы Калгаснай у агні загінулі 2 чалавекі. К моменту прибытия подразделений МЧС уже обрушилась кровля жилого дома, он был полностью охвачен огнем, пожар был ликвидирован. Под обрушившимися конструкциями обнаружены тела 2 человек, это хозяина домовладения и его гости, оба 1950 года рождения. Причина происшествия устанавливается. Таксама на выхадных зафіксавана вялікая колькасць пажараў у экасістэме. Так, супрацоўнікі МНС 75 разоў выязджалі на тушэнне сухой травы і хмызнякоў, тарфянікаў і лясоў. Агнём была ахоплена тэрыторыя агульнай плошчай больш за 64 гектары. У МНС нагадваюць, што на сёння дзейнічае забарона на наведванне лясоў. За мінулыя выхадныя ў вобласці адбылося 3 дарожна-транспартных здарэння. Так, у Лунінецкім раёне ў аграгарадку Вялута 19-гадовы бяспраўнік, перавысіўшы хуткасны рэжым, сутыкнуўся з прычэпам, які стаяў каля абочыны. У выніку яго 18-гадовая пасажырка з траўмамі шпіталізавана. Сам вадзіцель знаходзіўся ў нецвярозым стане, 1,5 прамілі. У Пружанскім раёне на аўтадарогі Р-85 52-гадовы вадзіцель грузавіка Мерседес здзейсніў спадарожнае сутыкненне з аўтамабілем ГАЗ, якім кіраваў 61-гадовы мясцовы жыхар. У выніку вадзіцель Мерседеса шпіталізаваны з траўмамі. Вечером этого же дня в деревне Слободка Пружанского района 19-летний водитель Volkswagen совершил наезд на 18-летнюю сельчанку, которая переходила дорогу по нерегулируемому пешеходному переходу. В результате происшествия девушка госпитализирована. Установлено, что водительское удостоверение молодой человек получил меньше месяца назад. Супрацоўнікі ДАІ Жабінкаўскага раённага аддзела ўнутраных спраў выратавалі 49-гадовага жыхара вёсцы Чижоўшчына. Двигаясь по улице Центральной, один из инспекторов заметил падающего в колодец мужчину. Незамедлительно экипаж остановился. Один сотрудник побежал на помощь, другой остановил проезжавший автомобиль для того, чтобы взять трос, и вызвал скорую помощь. На дадзены момант жыццю і здароўю пацярпелага нічога не пагражае.